слови, простые речи, хлеб на столе, полымя в печи. Это так просто, это так добро, як з головою залезти под ковдру. Простые словы, простые речи, простые словы.
Другое неправильно. Одразу треба йти назад у школу. Маладосці уласцівы аптымізм. Гэты сюжэт мы здымалі ў першы дзень пікетавання. А тым часам стала вядома, што ўлады забаранілі ў далейшым ладзіць пікеты. Гэты факт яшчэ раз пацвярджае, што праблема беларускага гуманітарнага ліцэю гэта не толькі праблема культурніцкая ці адукацыйная. Гэта праблема палітычная. Праблема адукацыі на нацыянальнай мове – гэта праблема выжывання нацыі. Гэта праблема развіцця яе культуры. Гэта, нарэшце, праблема існавання Беларусі як самастойнай, незалежнай, еўрапейскай дэмакратычнай дзяржавы. Невялікіх участкаў зямлі Наталі наш кіраўнік усе 4 гады. Мусіць просто казаць, што ліцэй стаў для мяне як родны дом. Это, ну, напэўна, будзе банальна, так прымітыўна крыху, але можна сказаць, што в прынцыпе я не думаю, што ў школах таксама людзі з такім задавальненнем прыходзяць у навучальныя установы. Ну, можна проста сказаць, што мы ліцэй любілі, любім і будзем любіць заўсёды. Адукацыі шмат чаго даў, але галоўнае ўсё ж такі гэта мае сябры, якім я буду удзячная ўсё сваё жыццё.
ліцэі гэта адыход, мабыць, ад вось гэтых шкалярскіх прынцыпаў, дзе праца ішла толькі на адзнаку, дзе не надавалася увагі развіццю асобы чалавека і не браўся прыклад з настаўнікаў, якія нас вельмі цікавыя, як асобы, як проста выкладчыкі, як людзі. Перш за ўсё месца, дзе я сустрэла сапраўдных сяброў і пазнаёмілася, напрыклад, з Марынай, і яна ўжо 4 гады, вось на самой справе 4 гады лепшая сяброўка. Па-першае, гэта месца, дзе сустрэла сапраўдных сяброў. Что лицей — это то место, где я научилась свободно, вольно думать, где есть все магчымасці, каб просто працаваць для сябе. І это тое, мне здаецца, што галоўнае адрозненне школы гэта тым, што ты тут працуеш на сябе, а не на тое, што там некаму нешта трэба. Ну і безумоўна, конечно, сябры, выкладчыкі, калі ж ішло в ліцэй, это там зусім іншае. Мне здаецца, што той, хто не быў у ліцэі, просто это не зразумее, колькі б ты не казаў. Менавіта з ліцэем у мяне асацыюецца такое слово, як свабода, вольнасць і жыццё. Ліцэй — гэта перш за ўсё людзі, гэта перш за ўсё выкладчыкі, якія дапамагаюць нам глядзець на кожную пазіцыю, на кожную падзею з нашай уласнай пазіцыі. Таксама для мяне гэта навучэнцы ліцэя, якія да цябе вельмі цёпла ставяцца, знаходзячыся побач з ім, ты просто адчуваеш гэта. І мае аднагрупнікі, просто адзін факт. На першым курсе я, калі паступіла ў ліцэй, я іх вельмі всіх любіла, і ў мяне заўсёды ляжаў фотаздымак, і я з вялікай прыемнасцю на іх глядзела. Я просто люблю іх. І інтарэсна класнага і пазакласнага жыцця. Я думаю, успаміны, якія мяне звязаны з ліцэем, я не забуду ніколі, і я яшчэ не раз буду успамінаць свае сталасці пра наш ліцэй. Великі вам дзякуй, гаспадарыня Наташа, і дзеці таксама. Гэта прыемна было да вас ізноў зайсці. І мы вас таксама вельмі любім і будзем. Мне здаецца, вялікі пачатак, і было зроблена за гэты 10 год вельмі шмат плённай працы і на ніве адукацыі і культуры ўвогуле. Бо, як вядома, многія нашы выпускнікі працуюць у розных сферах культуры Беларусі і на ніве нашей белорусской культуры, менавіта сапраўднай культуры. Ну, і я хочу сказать, что те 4 гады, якія мы тут знаходзіліся, былі для мяне бадай што на працягу моих 17 гадоў самым неяркімі і эволюцыйнымі такімі. Вельмі заўважная была тая лесвіца эвалюцыі маёй як асобы, напрыклад, як чалавека, нейкія стаўленне і да усялякіх рэчаў. І я вельмі рада, што вось гэтыя гады юнацтва мне давялося правесці тут. Бо гэта сапраўды
вельмі значний період в моїм житті. І я невероятно вдячна Вітрівному ліцею, всім тим людям, Спадарній Вользі, всім людям, які були з нами всі ці годи. І я впевнена, що б со мною не старалося в моєму житті, ліцей я не забуду ніколи. На конференції, у якій буду суддівничати спеціалісти, гэта все рефераты будуть зачитуватися.